Калі гаварыць пра самыя значныя падзеі, то, на маю думку, гэта была пабудова касцёла Божага цела ў Нясвіжы, званага цяпер фарным касцёлам. Менавіта ад гэтага касцёлу вядзе свой радавод стыль барока ў Беларусі і не толькі ў Беларусі. Это быў першы храм пасля рымскага храма Ільджезу ў свеце. Яго замовіў Мікалай Радзівіл Сіротка. Славутага нясвіжскага уладара Мікалая Радзівілу Сіротку ніяк не можна было назваць памяркоўным. Ён, напрыклад, рэзка адрынуў пратэстанцкае вучэнне і кальвінізм, у якім быў выхаваны, і перайшоў ва ўлоне святой рымска-каталіцкай царквы. Прыняўшы такое рэзкае рашэнне, ён зруйнаваў колішні стары драўляны кальвінскі збор, славуты збор у Нясвіжы, дзе колісь казаннікам быў сам Сымон Будны, і пабудаваў на ягоным месцы велізарны мураваны касцёл. Але па выніку вандровак у святую зямлю, у Рым, Мікалаю Сіротку не спадабалася тое, што ён зноў пабачыў, вярнуўшыся на радзіму ў сваім родным Нясвіжы. Той агромны храм, які ён пабудаваў за свае грошы, здаўся яму нецікавым і грувасткім. І ён загадаў усё гэта разбурыць. Такое радыкальнае рашэнне прыняў Мікалай Радзівіл Сіротка, заклаўшы пачатку такім чынам стылю барока у нашых землях і ва ўсёй усходняй Еўропе. Дзеля таго, каб пабудаваць новы касцёл, быў запрошаны славуты малады тады яшчэ архітэктар з Італіі Ян Марія Бернардоні. Па дарозе з Італіі у Беларусі ён спыніўся у Польшчы на 3 гады. Пасля доўгіх патрабаванняў Мікалая Радзівіла Сіроткі ўсё ж такі вярнуцца ў Нясвіж і пачаць справу пабудаваць на месцы таго касцёла новы касцёл. Ён вярнуўся і пабудаваў той касцёл, які мы фактычна бачым сёння. Это агромны храм на тыя часы в стылі барока, які ўяўляў сабой амаль дакладную копію рымскага касцёла Ільджезу. Мала хто ведае, што не дакончыўшы будову, стаміўшыся ад жыцця ў нашым краі, Ян Марія Бернардоні паспрабаваў вярнуцца ў сваю родную Італію. Што праўда, таксама па дарозе ён прыпыніўся у Польшчы, у Кракаве, дзе і памёр. А вось даводзіць гэтую будову давялося нашаму дойліду Яну Франкевічу, якога Нясвіжы вучыў Ян Марія Бернардоні. Ян Франкевіч, сын кушніра з Менску, які прыняў манаскі постриг і за год до прыбыцця Бернардоні сам прыбыў у Нясвіж. Ён стаў выдатным таленавітым вучнем славутага італьянскага майстра, і апошнія 4 гады будовы этого касцёла будаваў ужо Ян Франкевіч, такім чынам стаўшы першым архітэктарам у свеце, які пачаў працаваць адразу ў стылі барока. І ніколі не выязджаў вучыцца па-за Беларусь. Цалкам нясвіжская адукацыя дала яму такія магчымасці пазней будаваць самыя раскошныя, шыкоўныя касцёлы ў Вільні. Такім чынам, з гэтай гісторыі маем якую мараль. Не ўвесь свет той, што ў акне. Дзеля таго, каб зразумець, ацаніць тое, што было зроблена ў Нясвіжы, Радзівілу Сіротку давялося аб'ездзіць паўзнанага тады свету. А дзеля таго, каб стаць геніяльным дойлідам, зусім не абавязкова аб'ездзіць весь свет.